Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, калейдаскоп культурных навін. На календары першы дзень жніўня. Сёння ў праграме мы раскажам пра стрыт-арт-фестываль вуліца Бразіль, падчас відавандроўкі ў Іорданію пазнаёмімся з традыцыйнай палестынскай вышыўкай. Гэта маё ўсё. Людзі ў гэтым лагеры для бежанцаў вырабляюць тое, што прадстаўляе Палестыну. Яна па-ранейшаму ў нашых сэрцах. Агучым праекты Беларусь-3. Мяне перамкнула, і ад гэтага часу я пачаў маляваць татальна. Проста ўсюды, на ўсім, што пападалася. І даведаемся пра адметнасці сёлетняга рэспубліканскага конкурса «Нацыянальная літаратурная прэмія» у доктара філалагічных навук Івана Саверчанкі. На сённяшні дзень пададзена каля 4 десяткаў твораў, якія былі выдадзены ў мінулым годзе. Немалы аб'ём тэкстаў і патрэбна глыбокае, уважлівае прачытанне. Пачнем з анонса. У Мінску ўжо ў 4-й раз пройдзе стрыт-арт-фестываль вуліца Бразіл, арганізатарам якой выступае амбасада Бразіліі ў Рэспубліцы Беларусь. Гэта штогадовы фестываль вулічнага мастацтва, у межах якога бразільскія і беларускія мастакі размалёўваюць сцены ў розных лакацыях Мінска. Самае папулярнае месца работ графіцістаў – вуліцы Кастрычніцкай, Фабрыцыуса і Энгельса. Дарэчы, стрыт-арт на сённяшні дзень разглядаецца як адзін з відаў жывапісу, які ўпрыгожвае шэрыя сцены дамоў. Фасад, распісаны таленавітымі мастакамі, хутка становіцца турыстычнай славутасцю. Музычны фестываль «Рок-ліга» пройдзе 26 жніўня ў Магілёве. Яго хэдлайнерамі стануць беларускія рок-гурты «Пятля прыхільнасці» і «Нізкіс». У ліку удзельнікаў таксама заяўлены «Санлайт», «Бойлер Край» і «Ліс». Гэты фестываль працягне лепшыя традыцыі еўрапейскіх фэстаў. Публіку чакае жывая музыка, выдатнае гучанне і сапраўдны драйв. Акцэнт тут ставіцца перш за ўсё на якасць. Нездарма, па словах арганізатараў, спецыяльна для яго будзе падрыхтавана новае абсталяванне і філігранна выбудаваная акустыка. Заўтра ў канцэртнай зале «Верхні горад» публіцы прадстаўляецца унікальная магчымасць акунуцца ў чароўную гукавую атмасферу і пазнаёміцца з камернай музыкай еўрапейскіх і амерыканскіх кампазітараў 20-21 стагоддзяў. Мінулае стагоддзе багатае на неверагодную разнастайнасць і перапляценне стыляў, жанраў і кірункаў. У праграме вечара прагучаць творы Жана Франсе, Жака Ібера, Філіпа Гласа і іншых аўтараў у нечаканым спалучэнні яркіх тэмбраў флейты, кларнета, віяланчэлі і фартэпіяна. Заўтра, да дня нараджэння дырыжора, народнай артысткі Беларусі Тацяны Каламійцавай, тэлеканал «Беларусь-3» падрыхтаваў да прагляду аўтарскую праграму Аляксандра Дамарацкага «Святло далёкай зоркі». Яскравая і экспрэсіўная, яна заўсёды дырыжыравала выключна ў фраку. Артыстка апынулася ў Мінску пасля перамогі ў Вялікай Айчыннай. Спачатку стаяла за пультам сімфанічнага аркестра філармоніі, а затым амаль паўстагоддзя была дырыжорам дзяржаўнага тэатра, оперы і балета. Праграму «Святло далёкай зоркі», прысвечаную памяці Тацяны Каламійцавай, глядзіце заўтра ў 10:45 на Беларусь-3. Печально, конечно, что такой музыкант ушел уже. И довольно грустно, потому что она все-таки была и одиноким человеком. Бывает, есть очень общительные люди, и в возрасте, и все. А она, вот я говорю, что она неординарный такой была человек. На сцэне аднаго з самых маладых тэатраў Беларусі, сучаснага мастацкага, заўтра гледачоў чакае камедыя палажэнняў «Плачу за задавальненне» у пастаноўцы братоў Муратавых. Гэта гісторыя чалавека, які страціў веру ў шчырасць чалавечых пачуццяў і вырашыў наняць за шалёныя грошы 3 незнаёмцаў, каб тыя стварылі для яго ілюзію сям'і і блізкіх адносін. У працэсе пастаноўкі ў п'есу французскага драматурга Іва Жаміяка былі ўнесены значныя змены. У тым ліку кардынальна змяніўся і фінал гісторыі. У братоў Муратавых атрымаўся спектакль поўны чараўніцтва і нечаканасцяў, падчас якога імправізацыя на тэму жыцця ператвараецца ў сапраўднае жыццё з яго рэальнымі пачуццямі. На сцэне дома літаратараў заўтра юную аўдыторыю чакае музычная пастаноўка па матывах казкі Вільгельма Гауфа «Карлік Нос». Гэтая містычная гісторыя адбылася з прыгожым і разумным хлопчыкам Якабам, які дапамагаў маці гандляваць на базары. Ніхто і не мог уявіць сабе, што няўважлівасць і няветлівасць у адносінах да непрыемнай пакупніцы можа так моцна змяніць яго жыццё. Спектакль раскажа пра неабходную павагу і пра тое, што ў кожнага слова і ўчынка ёсць наступствы, за якія прыходзіцца адказваць і несці адказнасць. А таксама пра выпрабаванні, якія трэба прайсці герою, каб пасталець, і, вядома, пра шчырае сяброўства і каханне, якія дапамагаюць справіцца з любымі цяжкасцямі і пераадолець перашкоды.
А зараз у праграме накіруемся ў міжнародную вандроўку ў Іорданію. Там у лагеры для палестинскіх бежанцаў ствараюць вырабы з традыцыйнай палестынскай вышыўкай. Праект выклікаў жывую цікавасць у вядучых модных часопісаў «Эль» і «Вог», а таксама ажыятаж еўрапейскіх і блізкаўсходніх модніц па ўсім свеце. Палестынскія бежанкі вырабляюць аксесуары, якія спалучаюць традыцыйную вышыўку з сучасным дызайнам. Праект кардынальна змяніў іх жыццё. Для іх гэта і стабільны заробак, і павышэнне самаацэнкі, і магчымасць прасоўваць палестынскую культуру. Гэта маё ўсё. Людзі ў гэтым лагеры для бежанцаў вырабляюць тое, што прадстаўляе Палестыну. Яна па-ранейшаму ў нашых сэрцах. Праект СЕП заснавала італьянскі банкір Роберто Вентура ў 2013 годзе. З таго часу лік работніц павялічыўся з 20 до 300. Кожны тыдзень жанчыны ствараюць каля 100 вырабаў, якія прадаюцца ў Лондоне, а таксама ў буціках на Блізкім Усходзе. Унікальны мастацкі праект «Арт-астравы» размясціўся на адкрытым паветры ў цэнтры беларускай сталіцы. Маштабная экспазіцыя з 11 велізарных усталёвак прапісалася на ўсё лета на Камсамольскім возеры каля праспекта Пераможцаў. Такія шматметровыя усталёўкі папулярныя ў розных краінах свету, а беларускія арт-астравы – гэта самая маштабная ў нашай краіне выстава усталёвак пад адкрытым небам. Мастацкія аб'екты з розных матэрыялаў, дрэва, пластыку і металу прымушаюць задумацца пра сэнс жыцця, адносіны паміж людзьмі і месца кожнага з нас на планеце. Уражваюць і памеры экспазіцыі. Некаторыя усталёўкі дасягаюць 5 метраў у вышыню, а агульная вага ўсіх складае каля 40 тонн. А тым часам побач з паркам імя Чалюскінцаў у Мінску зараз можна назіраць 40 рэпрадукцый арт-праекта «Спадчына Беларусі» да 950-годдзя Мінска. На мастацкіх фотаздымках унікальныя замкі, сядзібы, храмы, ратушы, адноўленыя інтэр'еры і нават унікальны фрэскавы роспіс. Усе гэтыя цуды на працягу 15 гадоў шукалі па ўсёй Беларусі аўтары праекту «Спадчына Беларусі». Вядомыя фатографы і журналісты Олег Лукашевіч і Александр Аляксеев ездзілі ў экспедыцыі, шмат працавалі з навуковай літаратурай, з мастацтвазнаўцамі і супрацоўнікамі музеяў. У выніку творчы праект апынуўся надзвычай запатрабаваным, як у нашай краіне, так і за яе межамі. Тэлеканал «Беларусь-3» працягвае знаёмства з таленавітымі жывапісцамі, тэатральнымі мастакамі і скульптарамі разам з аўтарамі новага праекта «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака». Галоўны герой чарговага выпуску – старшыня Саюза мастакоў Беларусі Рыгор Сітніца. Хто ён? Мастак ці ўсё ж такі паэт? Чаму ён на доўгія 15 гадоў забыўся на паэзію? І што вярнула яго ў літаратуру, за што, будучы вядомы ў краіне творцаў, свой час быў выключаны з мастацкай школы імя Хрэмчыка? І якія скульптуры з'явіліся ў беларускай сталіцы дзякуючы яму? Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака глядзіце заўтра ў 19 гадзін 50 хвілін на «Беларусь-3». У мастацтве нельга быць не асобай. Мои малюнки лепшие. Я патрыёт сваёй нацыі, свайго краю і свайго гораду. У жыхароў і гасцей Віцебска ў арт-цэнтры Марка Шагала ёсць унікальная магчымасць убачыць арыгіналы твораў мастака на выставе «130 гадоў, 130 шэдэўраў». Рэтраспектыва творчасці Марка Шагала са збору музея, прысвечаная 130-годдзю з дня нараджэння майстра. У экспазіцыі прадстаўлены «Афорт бабуля», серыя ілюстрацый да аўтабіяграфічнай кнігі «Маё жыццё», серыя ілюстрацый да кнігі Марселя Арлана «Мацярынства», акватынтаў Алека «Закаханыя пад дрэвам» і П'еро, ксілаграфіі да вершаў Марка Шагала і апошняя праца ў жыцці мастака да іншага свету. Да таго ж, упершыню адначасова экспануюцца ўсе 96 ілюстрацый да паэмы Мікалая Гогаля «Мёртвыя душы», перададзены ў дар музею ўнучкамі мастака Мерыт і Бэлай Мэйер. У культурна-гістарычным комплексе «Залатое кольцо» горада Віцебска «Дзвіна» зараз працягваецца міжнародная выстава «Свет вачыма жанчын», аўтарамі якой з'яўляюцца толькі прадстаўніцы чароўнага полу. Не сакрэт, што мы па-рознаму ўспрымаем многія рэчы і гэтак жа па-рознаму бачым навакольнае асяроддзе. Дзікая прырода, маляўнічыя пейзажы, нестандартны погляд на звыклыя рэчы, радасць мацярынства і многае іншае можна ўбачыць на фотаздымках аўтараў экспазіцыі.
Нагадаем, што традыцыя правядзення міжнароднага праекта «Свет вачыма жанчын» пачалася 8 гадоў таму. Першая выстава прайшла ў галерэі Бейт-Олі ў ізраільскім горадзе Хайфа. Тады ўдзельніцамі экспазіцыі сталі 20 фотамастачак з розных краін. Зноў вяртаемся ў сталіцу. У гасцёўні Уладзіслава Галубка ў рамках праекта «Маё плюшавае каханне» працягваецца выстава «Любімыя цацкі». У экспазіцыі прадстаўлены больш за 300 асобнікаў, створаных у розныя перыяды ў розных краінах свету. Гэта антыкварныя, вінтажныя і калекцыйныя лялькі, мядзведзі, цацкі, вялікі лялечны дом, мэбля, посуд, калыскі, кнігі і паштоўкі, а таксама эксклюзіўныя работы калекцыянера, рэстаўратара і аўтара цацак Вольгі Дзеранчук. Кожны экспанат калекцыі мае сваю асаблівую гісторыю і унікальны лёс. Падчас добрага летняга настрою з таямніцамі беларускай сталіцы прапануе пазнаёміцца адукацыйны дабрачынны праект «Вандроўкі ў мінулае». Кожная пешая экскурсія па Мінску адкрывае жыхарам і гасцям горада новую цікавую гісторыю. Легенды і паданні, смешныя, незвычайныя, кур'ёзныя выпадкі, старажытныя некропалі і нават прывіды. І ўсё гэта гісторыя Беларусі на гарадскіх вуліцах. Экскурсіі аўтарскія, але бясплатныя. Сёння аматарам гісторыі прапануецца здзейсніць падарожжа ад францішканскай да дамініканскай вуліцы. І яшчэ колькі слоў пра цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны. З 1 па 15 жніўня будуць вызначаны лепшыя аўтары рэспубліканскага конкурса «Нацыянальная літаратурная прэмія». Дарэчы, спаборнічаюць за прызы творы 4 дзясяткаў аўтараў. Гэта і раманы, і першыя кніжкі ў намінацыі «Дэбют», і праніклівыя паэтычныя зборнікі, і мілыя дзіцячыя творы. Імёны шуладальнікаў Нацыянальнай літаратурнай прэміі 2016 года стануць вядомыя на дні беларускага пісьменства ў Полацку. Мы будзем сачыць за конкурсам і расказваць пра ўсе навіны першымі. А пакуль больш падрабязней пра сам конкурс, а таксама яго ўдзельнікаў, прапануем вам размову са сустаршынёй журы, доктарам філалагічных навук Іванам Саверченко. Іван Васильевич, дзень добры. Распачаўся 3-й рэспубліканскі конкурс «Нацыянальная літаратурная прэмія». А ў чым яе адметнасць? Бадай, што гэта самая галоўная літаратурная прэмія ў нашай краіне на сённяшні дзень пасля дзяржаўнай. Гэта спецыяльная прэмія, прысуджаецца літаратарам за лепшы твор. Існуе 7 намінацый: проза, паэзія, драматургія, публіцыстыка, літаратуразнаўства і яшчэ дадатковыя 2 намінацыі. Это дзіцячая літаратура і дэбют для маладых людзей. На сённяшні дзень пададзена каля 4 дзясяткаў твораў, якія былі выдадзены ў мінулым годзе. Немалы аб'ём тэкстаў і патрэбна глыбокае, уважлівае прачытанне. Яны чытаюцца і журы вызначаецца з пераможцамі. А ў якіх намінацыях аўтары праяўляюць большую актыўнасць? Найбольшая колькасць твораў – гэта дзіцячая літаратура. І, відаць, не выпадкова, таму што пісьменнікі сапраўды выдатна разумеюць, што найбольшую папулярнасць і выдаюцца лепш творы тых, хто працуе менавіта для дзяцей. І бацькі для дзяцей кнігі купляюць. Калі для сябе яны яшчэ могуць падумаць, а для дзяцей звычайна пакупляюць. І найбольшая колькасць удзельнічаюць у намінацыі дзіцячая літаратура. Але ў гэтым годзе вялікі спіс і менавітай паэзіі, і прозы, і высокаякаснай мастацкай прозы, раманаў. Адметнасць гэтага года – напружанасць і высокая шчыльнасць удзельнікаў. Таму журы, конечно, у гэтым годзе найскладаней працаваць і можа быць нейкая большая адказнасць, таму што ёсць увага грамадскасці да гэтай прэміі. Мы заўсёды працавалі сумленна, адказна, з тымі крытэрыямі, якія неабходны ў дадзеным выпадку, ацэнка мастацкіх вартасцяў. Але ў гэтым годзе адчуваецца асаблівая патрабавальнасць. А хто з літаратараў можа прэтэндаваць на прэмію? Ці існуюць творчыя, узроставыя ці іншыя абмежаванні? Ні ўзроставых, ні моўных не існуе. У нас падаюць як і рускамоўныя пісьменнікі, так і беларускамоўныя пісьменнікі. Прынцыповай ролі гэта не адыгрывае. Тут моўны фактар не ўплывае. Многія аўтары пишут и на одной, и на другой мове, потом, когда они пишут на одной, то это перекладается на другую. Этот фактор не доминует. Важнее все-таки проблематика, талент, мастацкие открытия, которые сделаны автором. И что тешит еще, что это проява клопоту державы, потому что держава тут падтрымлівае на ўсіх узроўнях, і на ўзроўні фінансавання, і на ўзроўні правядзення гэтага конкурсу. Асабліва Міністэрства інфармацыі, сродкі масавай інфармацыі, падтрымка пісьменнікаў, потым лаўрэатаў. Яны даюць інтэрв'ю, з імі робяцца імпрэзы, прэзентацыі. Гэта дадатковы стымул для пісьменніка. Дзякую вам вялікі і чакаем вынікаў.
І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп навін культуры можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на «Беларусь-3».